я была маленькой, мы с бацькамі даволі часта гасцявалі у нашых сваякоў у вёсцы Сулічава Драгічынскага раёна. Адтуль родам моя маці. У хаце маёй цёткі Рабінчук Алены Фёдоровны над ложкам вісеў прыгожы маляваны дыван. Раніцай я не спяшалася ўставаць і магла доўгімі хвілінамі разглядаць кветкі на гэтым дыване. Кветкі былі яркія, прыгожыя, іх было многа. Дыван так і свяціўся ў променях ранішняга сонца. А калі хуціка перабегчы праз дарогу у суседнюю хату у гляніцы Агаф'і Пятроўны, роднай сястры маёй бабулі, то можна было палюбавацца на дзве карцінкі з пышнымі букетамі бэзу і чырвоных руж. Бабуля Агаф'я тады мне казала: «Што ты там дывішся? Гэта коноравыя карціны». Я добра запамятала незвычайную назву малюнка. Добрый день, паважаныя сябры. Прайшоў час, і вось я ўжо не маленькая дзяўчынка Таня, а кіраўнік узорнай мастацкай студыі. І гэты кветкавы дыван, які быў куплены ў пасляваенныя гады на мясцовым кірмашы, стаў галоўным героем нашай з вучнямі даследчай работы, якую мы назвалі «Непаўторны свет каноравых карцінак». А хто такі канор і за што яго любяць і памятаючы хары вёсак Драгічынскага раёна, вам раскажуць мае навучэнцы. Міканор Леонтьевич Зосік, а па-мясцоваму проста Канор, нарадзіўся 8 сакавіка 1904 года у вёсцы Гурка Драгічынскага раёна Брэсцкай вобласці. Амаль усё жыццё мастак-самавук правёў у роднай вёсцы. Пазнаў і радасць, і гора. Жыў у згодзе з жонкай у простай сялянскай хаце. Дзяцей у іх не было, але былі каноравыя карцінкі, якія дарылі людзям радасць. Як жа просты сялянскі хлапчук навучыўся маляваць? І хто першы заўважыў яго талент? З успамінаў Сергея Володимировича расказвалі, што маляваць Міканор пачаў яшчэ ў дзяцінстве. Аднойчы хлопчыка прыкмеціў мясцовы памешчык Караль Талочка. Яму спадабаўся таленавіты юнак, які маляваў капліцу Ажэшкаў. А яшчэ пан Талочка дазваляў Міканору бываць у сваім заказельскім маёнтку. Там упершыню юны мастак пабачыў сапраўдныя жывапісныя творы, якія ўпрыгожвалі панскія пакоі. Хлопчык з цікавасцю назіраў за працай мастакоў-наймітаў, пераймаў іх дзівоснае рамяство. Гэта потым і стала сэнсам усяго яго жыцця. У лістападзе 2025 года група навучэнцаў нашай студыі адправілася ў падарожжа па тых мясцінах, дзе нарадзіўся і жыў Міканор Зосік. Нам хацелася сваімі вачыма пабачыць яго творы, магчыма, пагаварыць з людзьмі, якія яго ведалі. Сваё падарожжа мы пачалі ў Валавельскай сярэдняй школе. Тут працуе настаўнікам Даўгун Тамара Нікалаевна. Яна разам са сваімі вучнямі яшчэ ў пачатку 2000-х гадоў пачала збіраць работы свайго родзіча. Житель деревни Гурка. Это мой двоюродный прадедушка. Будучи юношей, он научился рисовать, и всю свою сознательную жизнь он посвятил этому мастерству. Дедушка рисовал пейзажи, натюрморты, портреты. Он даже нарисовал свой автопортрет. Я очень горжусь, что у меня есть такой дед. У школе была адкрыта выстаўка мастака, у якую увайшлі 12 работ. Потым гэтыя работы былі перададзены навукоўцам у Інстытут мастацтвазнаўства, этнаграфіі і фальклору імя Кандрата Крывівы, якія вывучалі творчасць Міканора Зосіка. На сённяшні дзень у школе захоўваюцца 2 работы мастака. Гэта работа «Зімовы дзень» і копія работы мастака Шышкіна «Раніца ў сасновым бары». Наступны пункт нашага падарожжа – аграгарадок Заказель. А вось і знакамітая фамільная капліца рода Ажэшкаў. Тут яшчэ адна сустрэча. Адзін з мастакоў-рэстаўратараў капліцы, Білей Яўген Антонович, з творчасцю Зосіка пазнаёміўся яшчэ будучы студэнтам.
Ён выказаў нам свой погляд на творчасць мастака. Вот што ён сказаў: непрафесійны мастак мала што ўмее, так вось Зосік мог шмат чаго. Ніканор фактычна выражае твор пры дапамозе колера, дзе часам другасна сама кампазіцыя ці нават натура. У яго творах галоўнае месца займае супастаўленне колераў. Ён віртуозна гэтым валодае. У аграгарадку Валавей знаходзіцца помнік архітэктуры 18 стагоддзя – Свята-Георгіўская царква. Калісьці на фасадзе храма была размешчана ікона, якую напісаў Міканор Зосік. Былы панамар Гайчук Павел Миколаевич, родич Зосіка, успамінаў, што ікону Георгія Пабеданосца мастак намаляваў на аснове, зробленай з 2 бляшаных лістоў. Ікона вісела над уваходам царквы амаль да 2013 года, пакуль не прыйшла ў непрыгоднасць. Пазней, у час рэстаўрацыі, была заменена на новую. Закончылася наша падарожжа ў Брашевічскім сельскім доме культуры. Метадыст Саховіч Тацяна Мікалаевна паказала 2 работы Міканора Зосіка, якія належаць мясцовым жыхарам. Першая карціна «Макі» намалявана на прысціне. Другая зроблена са знакамітай карціны Васняцова «Тры волаты», але ў кампазіцыю дабаўлены элементы мясцовых краявідаў: возера з лебедзямі і лілеямі, векавыя дубы. Яна намалявана на грубай мешкавіне. Гэта былі сапраўдныя знаходкі, вельмі ценныя для нас. Цікавасць гарадскіх школьнікаў да творчасці простага чалавека нашла водгук у сэрцах мясцовых жыхароў. І нам пачалі прысылаць фотаздымкі каморавых карцінак, якія сёння вісяць у вайсковых хатах. Гэта работа з аграгарадка Заказель, даслана сваякамі Сташэўскай Тацяны Анатоліўны, мамы нашых вучняў. Гэта дыван-маляванка знаходзіцца ў музеі народнай медыцыны ў вёсцы Стрэльна Іванаўскага раёна. Ён перададзены мясцовымі жыхарамі з вёскі Клешчы. А гэта малюнак на шкле. Ён належыць мамацюк Марыі Феадосіўне з вёскі Цыпкі Драгічынскага раёна. Даслана нам яе ўнучкай. 2 работы мастака упрыгожваюць пакоі аграсядзібы Княжая гара ў Кобрынскім раёне. Дасланы нам яе гаспадаром Юрыем Парасюком. А калі вы звітаеце ў музей беларускай маляванкі ў Ізяслаўі, то сярод унікальных маляванак Яза Падраздовіча і Алены Кіш пабачыце работы Міканора Зосіка. Мы з Тацянай Івановнай пабывалі ў музеі гэтай зімой, сустрэліся з супрацоўнікамі музея, абмяняліся цікавымі звесткамі жыцця мастака. Нам было што расказаць пра свайго земляка. За час работы над даследчай часткай праекта мы так много сабралі фактаў і экспанатаў, што не маглі абмежавацца проста напісаннем метадычнай распрацоўкі пра творчасць Міканора Зосіка. І вось за 3 месяца працы быў створаны дыван-маляванка з вёскі Сулічава. Перад пачаткам работы мы дасканала вывучылі кампазіцыю і тэхналагічныя прыёмы роспісу, якія мастак прымяняў у сваёй маляванцы. Цэнтральную частку дывана ў форме авальнага акна з пышнымі кветкамі мастак выканаў свабодна пэнзлевым роспісам і вылучыў яе з дапамогай трафарэтаў у выглядзе лісця бардовага колеру. У другіх частках дывана аўтар прымяняў прыём штампоўкі з гародніны ці гумы для нанесення малюнка дробнага лісця і кветак. Таксама спалучаў розныя прыёмы роспісу. Наш дыван мае памер 110 на 145 сантиметраў, амаль такі, як дыван Міканора Зосіка. На гэтым творчая праца не скончылася. Мы вырашылі выканаць калекцыю паланцінаў з матывамі камеравых карцінак і тым самым паказаць, што самабытная творчасць мае працяг у сучасным мастацтве. Это да, почти закончено. 10 минут, да? Ну да, минут 20.
бо слів таких немає. Тут все хвайне, миле, любе, скажу безсоромно, рідний край та рідну мову не отдам нікому. Як пригоже сказав білоруський письменник Леонід Качанка про Ніканора Зосіка. Таленавіты мастак, беларускі пірасманік, стварыў неповторны свет, маляваў сваім роем. І зорка яго толькі ўзышла. Для Беларусі імя мастака адкрыццё. Мы упэўнены, што ў кожным куточку нашай краіны жылі таленавітыя майстры. І калі іх імёны яшчэ не шырока вядомы, то трэба спяшацца іх адкрыць. Мы нашаткі традыцый і верым, што радзіма пачынаецца ля бацькавай хаты. Дзякуем вам за ўвагу.